У снежні 1924 года ў Беларусі выйшаў першы нумар штомесячнага часопіса для дзяцей «Беларускі піянер», які стаў папярэднікам «Бярозкі». Крыху пазней рэдакцыя падзялілася на два выданні – газета «Піянер Беларусі» і часопіс «Іскры Ільіча». Падчас Вялікай айчыннай вайны часопіс не выходзіў, але з чэрвеня 1945 года яго выданне было адноўлена пад сучаснай назвай «Бярозка». На выставе можна прасачыць гісторыю яго развіцця. Змест часопіса ва ўсе часы быў вельмі змястоўны, вельмі цікавы, вельмі насычаны. Гэта былі і краязнаўчыя артыкулы, гэта былі і гістарычныя артыкулы, і забаўляльныя рубрыкі. Ужо ў 80-90-е постэры розных рок-гуртоў і інтэрв'ю з цікавымі творчымі людзьмі. Сёння рэдакцыя ставіць перад сабой важныя задачы. Напрыклад, часопіс імкнецца стварыць беларускамоўную супольнасць, якая аб'яднае чытачоў, аўтараў і рэдкалегію. У выданні існуе мноства рубрык, накіраваных на інтарэсы юнакоў і дзяўчат. Мы цэлы год асвятлялі беларускую міфалогію сучаснай мовы. Вось, мы расказвалі, якія ёсць цікавыя нячысцікі, богі, у якіх верылі старажытныя беларусы, якую было б цікава чытаць. Такім чынам мы намагаемся быць дзесьці паміж культурным асяроддзям і папулярнымі трэндамі моладзі. Падчас мерапрыемства госці пазнаёміліся з творчай камандай часопіса, даведаліся пра яго гісторыю і эвалюцыю, паслухалі пра планы на будучыню. Галоўны рэдактар Яніна Каралёва расказала гасцям пра кожнага з супрацоўнікаў. Зараз мы працуем над запускам школы мабільнай журналістыкі, і яна будзе такого культуралагічнага акцэнту, звязана з даследаваннем і анансаваннем беларускага кінематографа. Гэта будзе сумесны праект факультэта журналістыка, рэдакцыі «Бярозкі», акадэміі мастацтваў і «Беларусьфільма». Часопіс выходзіць штомесяц на 32 старонках з тыражом больш за 1000 асобнікаў. Таксама творчая каманда праводзіць сустрэчы з чытачамі, што дапамагае ў працы рэдакцыі.